Добрый день, дорогие суразмоўцы. Гэта ладны пераклад на каранях і вытоках добрага канала. Слухайте, а ці ўзгадвалі мы з вами народныя выразы пра службоўцаў ды законнікаў? Не? Дык гэта трэба выпраўляць. Думаеце, мала ў нас такіх выразаў? Памыляецеся. Вось слухайте, як кагосьці спаткаюць непрыемнасці, мы са спачуваннем кажам: ну і папаў ты ў пераплёт. А вось калькаваць не абавязкова, таму што у нас і свае выразы вельмі трапныя. Вось слухайце, запамінайце. Уліп, як муха ў саладуху. Ці так? Трапіў, як верабей у шалку. Шалка, ведаеце, што такое? Ды село, толькі гэта дыялектная такая форма. Улез, як прусак у рошчыну. І ўжо тады пачынаюцца бадзянні па ўсіх інстанцыях, як звычайна кажуць. А ў нас і больш адметны выраз ёсць. Вось, паслухайце. Прайшоў я ад ананаша да каефаша. Ну, не ўсе гэты выраз ведаюць, але ён ёсць. І персанажы ў ім – гэта біблейскія персанажы са старога запавета. Відаць, чыноўніцтва ва ўсе часы прыметную славу мела. Заўсёды ўмелі яны круціцца, як вужы на вілах. Альбо яшчэ кажуць, як цыганы на кірмашы, абы сваю выгоду мець. А выраз знакаміты «рука руку мые» можна яшчэ замяніць «кожная хвоя свайму бору шуміць». У народзе ніколі так званых законнікаў словам не лашчылі, як там закон што дышла, куды павярнуў, туды і выйшла. А яшчэ вось так казалі: на рынку долі не купіш, а ў судзе праўды не знойдзеш. Каму за штуку прымуць, а каму за тое ж і скуру здымуць. У каго капшук паўнейшы, у таго і суд спраўнейшы. Была б спіна, знойдзецца і віна. Ну і знакаміты: ад сумы, ад турмы не заракайся. А ў нас вось як кажуць: ад астрогу няма перасцярогу. Ці так? Хваробы бойся, астрогу сцеражыся. А торбы не цурайся. О, колькі мудрасці ў гэтых словах. А калі што, то прапала кароўка, прападай і вяроўка. Народ ніколі нічога дарэмна не выдумляў. З пэўных нагод, на жаль, такія горкія словы нарадзіліся. Крый нас, Божа, ад такіх нагод. Няхай свет робіцца лепшым, а мы дабрэйшымі. А з вами была ваша Воля ў ладным перакладзе на добрым канале у каранях і вытоках. Да сустрэчы!